Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Во имя Отца и Сына и Святого Духа. Святая Тебе ласка, дорогие браты и сестры. Звичайно, мы, коли читаем Євангеліє, коли ми читаємо Святое Писання, то ми шукаємо у Євангелії, шукаємо у Святому Писанні некую для нас мораль, некое навчання. Чому би яно, це Євангеліє, могло би нас поучити? І якою яно могло би дати нам, не ведаю, корисну інформацію, щоб ми неким чином духовно розвивалися, щоб ми духовно узбагачалися, щоб ми йшли так ось так крок по кроку, ступенька за ступенькою увись до духовних вишинів. І, звичайно, так святари, коли кажуть сказання в неділю, так вони так само на гэтым концентруються. Але я сьогодні не хочу концентруватися на неким навчанні. Хоча навчання у сьогоднішніх читаннях і в Євангелії, і в апостольському, особливо читанні, воно є. Але я хочу звернути увагу на те, що сьогоднішнє Євангеліє, воно не просто нас получає чомусь, не просто нам каже, робіть тое і тое, будьте такими-то і такими-то. І воно в першу чергу нас сутяшає. І я думаю, этого сутяшення нам з вами у сьогоднішні часи, такі непрості, складані, заблитані часи, нам аккурат не хапає сутяшення. У кожного з нас є свої особисті проблеми, особисті переживання, з якими ми сьогодні приходимо на літургію, з якими ми приходимо сьогодні до Господа. І ми живемо там проблемами нашими особистими, нашої сім'ї, нашего некого невеличкого осяроддя, может быть, некой нашей невеликой супольности, в якой мы знаходимся. Мы живем проблемами так само нашей країни, у якой так само не все гладко, и мы переживаем из-за этого. Мы живем и переживаем так само за весь свет, які там опановані епідемії фізичної, да и духовних проблем хапає. І тому нам Господь повинен, і не Господь нам нічого не повинен, пробачте. Ось. Але тому ми шукаємо і хочемо отримати сьогодні сутяшення. Хочемо отримати сутяшення, що нечто ось у нашому житті, воно буде до лепшого. Яким чином ми можемо повпливати на те, що відбувається, і яким чином зміниться, все ж таки легче стане. І ось сьогоднішнє Євангеліє, воно мене, бачите, особливо кранає ось ця історія двох сляпих, які кричали, які надокучували Христу, і врешті отримали оцелення. Колись, я пам'ятаю, да і у мене самого такі думки бували часами, да і десь я там читаю регулярно, люди пишуть, що, молитва – это наше такое єднання з Богом. И оно такое наше, что в принципе правда, конечно, что молитва это наш некий такой акт духовной едности с Богом, але на некие там обставины життєві вона ніяк не впливає. Тому що Бог усе бачить, Бог усе ведає, у Бога вже все вирішено, а що буде далі, Бог уже вирішив, що буде далі. Ми хорошо робимо, коли молимося, бо ми там з Бога ніяк відчуваємо у своїм серці, ми з ним разом, ми з ним у єдності, але практичної мети немає цієї молитви. І я не так, коли про це призадумався, не то, що перечитував Євангеліє, але передумував, можна сказати, Євангеліє, шукаючи різні фрагменти, у яких говорилося б, що це так, чи це не так. И сегодняшнее Евангелие, одно из тех фрагментов, які говорить, что это не так, что мы уплываем нашей молитвой на речовісність. Ось это сегодняшние двое сляпых, яны, пробачьте за вульгаризм, достали Христа своими просьбами, и Он змінив их, и Он дал им оцеление. Ось. Зрозуміло, що Христос это не просто некий там, не ведаю, некий простак, яким можна маніпулювати. Да, у Бога є своя воля. Да, Бог неким чином має нечто вже визначене в этом світі. Так, може бути, нечто наша молитва не зміниться в этом світі. Але тим не менш, це не є так, що молитва усе зміняє, ці молитва нічого не зміняє. Ми бачимо в сьогоднішньому Євангелії приклад, коли молитва зміняє щось. І думаю, що цей приклад повинен нас натхняти на те, що
мы бачым, што Христос, ён удзельнічае ў нашым жыцці. Ён не проста гэта нейкі такі касмічны закон вызначыў і ўсё, і будзе так в гэтым свеце. Не, ён дае нам суцяшэнне, ён паказвае нам. Молитва ваша патрэбная, молитва ваша павінная быць. Я побач з вами, я ацаляю сляпых, я ацаляю апанаванага злым духам нямога. Христос несе нам гэтае суцяшэнне, якога мы сёння патрабуем. Бо наш Бог ёсць Богом яким? Хто уважліва слухав апостольське читання? Богом суцяшэння і стойкасці. І мяне гэтыя словы асабліва кранулі, што гэта Бог, які нас суцяшае, які нас падтрымлівае, што для мяне, напрыклад, суцяшэнне. Я не ведаю слоўнікавага значэння гэтага слова, не буду зараз яго шукаць, але гэта, надзея на тое, што мае праблемы адыдуць, надзея на тое, што я не магу вырашыць сам, Бог дапаможа мне вырашыць. Надзея на тое, што мяне турбуе, яно зменіцца. Але разам з тым я разумею, што гэта не адбудзецца, не ведаю, заўтра, ці, можа быць, не адбудзецца ніколі. Ці, можа быць, мне трэба трываць у гэтай малітве дастаткова доўга дзеля таго, каб гэтая малітва прынесла плён. І таму Бог не толькі Бог суцяшэння, але Бог і стойкасці. Каб не гледзячы на тое, што наша малітва не збудзецца заўтра, на тое, што Бог не дасць нам тое, пра што мы просім, можа быць, ужо тады, калі мы выйдзем з царквы, Бог дае нам стойкасць, Бог дае нам сілы вытрываць у малітве, вытрываць у цярпенні, вытрываць у тым чаканні, якое нам патрэбнае. І ён нас суцяшае і падмацоўвае. І гэта для мяне, напрыклад, гэта важна. Мяне гэта напаўняе аптымізмам, што я, в прынцыпе, не адзін, што Бог са мной, што Ісус Христос, які 2000 гадоў таму ацаляў сляпых, ацаляў нямых, ацаляў іншых хворых, як у сённяшнім Евангелі. Шмат хворых прыходзіла да яго, ён усім ім даваў ацаленне. Але пры гэтым ён яшчэ таксама прапаведаваў валадарства нябеснае, пры гэтым ён яшчэ навучаў. І гэта таксама для нас важна, не проста шукаць у Хрыста нейкае вырашэнне нашых праблемаў, але таксама прасякнуцца яго навучаннем і жыць той навукай, якой нас вучыць. І гэты Христос, ён тут, ён з намі, ён нас падтрымлівае. Таму няхай сённяшняя Евангелие, сённяшняя літургія, сённяшняя наша малітва, яна будзе для нас такім суцяшэннем у тых нашых усіх глыбінах, якія нас турбуюць. Няхай гэтае суцяшэнне нас падтрымае, гэтае Божае суцяшэнне нас у нашых усіх праблемах, якія мы зараз перажываем. І няхай Бог дасць нам эту стойкасць вытрываць да моманту, калі ўсё гэта адыдзе ў нябыт, і мы будзем цешыцца тымі доброцамі, якія Бог нам дае. Амінь.